Вас вітае інфармацыйная служба тэлеканала МКТБ і я, Ірына Габруковіч. У эфіры навіны «Час мясцовы». Сёння ў выпуску. Пазнаёміцца з прадпрыемствамі і працоўнымі калектывамі. Удзельнікі праекта «Расцім патрыётаў з Беларуссю» пабывалі на экскурсіі на заводзе «Электрамодуль». Расследаванне скончана. Крымінальную справу аб ДТЗ ў Цюрлях, дзе загінуў 9-гадовы хлопчык, накіравалі ў суд. Беларуская народная купалінка з іранскім каларытам. Унікальны дуэт беларускіх цымбалаў і іранскага тамбака нарадзіўся дзякуючы бізнесмену Джамшыду Эбрахімхані. Пашырыць паўнамоцтвы выканкамаў базавага ўзроўню і іх старшыняў для таго, каб істотна палепшыць эканоміку і ўзровень жыцця людзей. Такую задачу паставіў прэзідэнт Александр Лукашенко на парадзе па пытаннях удасканалення прававога рэгулявання статусу старшыні выканкама. Што датычыцца будучых навацый, то мяркуецца, што кіраўнік райвыканкама будзе ўзгадняць кіраўнікоў тэрытарыяльных органаў усіх міністэрстваў і ведамстваў, акрамя камітэта дзяржаўнай бяспекі, кіраўнікоў ключавых арганізацый раёна ўсіх формаў уласнасці. З'явіцца дадатковая магчымасць працы з астаткамі бюджэту, які ўтвараюцца ў выніку эканоміі. Паслабленні на ўзроўні раёнаў чакаюцца і ў пытанні дзяржаўных закупак. Таксама змяненне паўнамоцтваў закране сферу зносу пустуючых, аварыйных, старых будынкаў. Законапраект аб статусе старшыняў раённых і гарадскіх выканкамаў можа быць падпісаны ўжо да сакавіка. Удзельнікі праекта «Расцім патрыётаў з Беларуссю» пабывалі на экскурсіі на прадпрыемстве «Электрамодуль». Госці – юнакі і дзяўчаты маладзечна, якія вучацца і працуюць. Патрэбна адзначыць, што раённая арганізацыя Беларусі атрымала грант на 2 гады на рэалізацыю праекта па рабоце патрыятычнага цэнтра, у рамках якога адбываюцца многія мерапрыемствы, у тым ліку і знаёмства моладзі з рознымі працоўнымі калектывамі. Спецыялісты «Электрамодуля» расказалі гасцям пра гісторыю прадпрыемства. Між іншым, сёлета ў маі «Электрамодуль» адзначыць свой 55-гадовы юбілей. Таксама юнакі і дзяўчаты даведаліся пра працэсы вытворчасці паўправадніковых дыёдаў, выпрамляльных блокаў і рэгулятараў напружання. Прадукцыя «Электрамодуля» знаходзіць сваіх спажыўцоў не толькі ў Беларусі, але і за межамі рэспублікі. На прадпрыемства прыходзяць сёння і выпускнікі розных устаноў адукацыі, дзе сваім вопытам з імі падзеляцца вопытныя спецыялісты. Я сегодня пришла сюда, чтобы посмотреть, как работает предприятие «Электромодуль». Мне все очень понравилось. Я не думала, что здесь такое объемное производство, что тут столько разных всяких станков, столько деталей здесь выполняется. И в первую очередь хочу сказать, что посещение производственных районов города Молодечно – это самое важное для развития молодежи. Молодежь видит, как все производится, какие специальности здесь необходимы, какие разные направления также есть в производственных районах города. Вот. Формируется социальная ответственность у молодежи, патриотизм. Молодежь знакомится с экономической составляющей производства. Выпускнікі 11 класаў у мінулыя выхадныя удзельнічалі ў рэпетыцыі цэнтралізаванага экзамена. Яны маглі выбраць любы прадмет па сваім жаданні, які будзе патрэбны для паступлення ў тую ці іншую навучальную установу. Цэнтралізаваныя экзамены будуць праходзіць у Беларусі ўжо ў 3-й раз. Такая форма іспытаў ужо апрабавана, улічаны ўсе нюансы папярэдні год. Цяпер выпускнікам застаецца толькі чакаць адказаў з Рэспубліканскага інстытута кантролю ведаў. Удзел у рэпетыцыі цэнтралізаванага экзамена прынялі і 59 11-классников 10-й гимназии. Я выбрала немецкий язык, так как он напрямую связан с моей будущей профессией. Впечатления от РЦ остались приятные, так как после второго этапа революционного тестирования, где задания были не совсем легкие, я испытывала легкое волнение. Однако в итоге на экзамене задания, которые были в тесте, показались мне не очень сложными, так как мы не раз проходили их на уроках немецкого языка, разбирали их, углубляли свои знания. Я считаю, что централизованный экзамен, точнее его репетиция, которая происходила в субботу, является хорошим способом ученикам не только проверить свои знания, но и справиться со стрессом, который предстоит на централизованном экзамене в мае. Планирую поступать на юридический факультет. С вузом пока что не определилась, но в приоритете Академия управления при президенте. Волнение перед экзаменом легкое присутствовало, так как после второго этапа РТ была расстроена. Но после репетиционного централизованного экзамена все волнения ушли и остались только положительные впечатления. На задание по математике отводилось 210 минут. Мне показалось, что времени достаточно. Я справился довольно-таки быстро. 3 часа мне хватило. Задания были сложнее, чем на репетиционном тестировании.
При этом решено было все. За это я готов поблагодарить нашего учителя Марию Брониславовну Остромович, которая нас подготавливает на факультативах и уроках математики на повышенном уровне. Я планирую поступать в Белорусский национальный технический университет, поэтому баллы там большие и, соответственно, стремиться надо к наивысшему баллу. Всегда к 100 баллов моя цель, и, в принципе, я думаю, я к ней приду. С нетерпением жду результатов, сдавала белорусский. Благодаря РЦ я смогу понять свой уровень знаний. Я поняла, что многие темы я уже знаю, мы разбирали их на факультативах и уроках. Но были вопросы, которые я еще не до конца разобрала. Я успею подтянуть свой уровень знаний, экзамены еще не скоро. В будущем я решила стать врачом. Для этого мне нужно сдавать такие предметы, как химия и биология. Я усердно трудилась, готовилась к этому. В этом мне помогали мои учителя, в особенности классный руководитель и учитель химии Коляда Оксана Викторовна, а также меня поддерживала моя семья. На централизованном экзамене я решила сдавать химию. Было не очень просто, однако я уверена, что у меня все получится. Я ходила на первый и второй этап репетиционного тестирования и пойду на 3 апреля, но мне показалось РЦ все-таки более волнительным, потому что там атмосфера такая, более серьезная, чем РТ в школе, поэтому потренировалась, узнала, какая-то атмосфера, посмотрела на задания, сделала выводы, где у меня пробелы, сдавала математику, показалось труднее, чем на РТ, и хочу поступать, наверное, в сферу логистики, возможно, менеджмент, такие экономист, менеджмент, логист. Прокуратура сталічнай вобласці накіравала ў суд крымінальную справу аб смяротным ДТЗ ў Маладзечанскім раёне. У лістападзе мінулага года ў вёсцы Цюрлі малады мужчына за рулём Ауді збіў 9гадовага хлопчыка. Кіроўца ехаў з хуткасцю каля 75 км у гадзіну. Ход дазволеная ў гэтым месцы не больш за 40. Пад'язджаючы да пешаходнага пераходу, мужчына не стаў зніжаць хуткасць і наехаў на школьніка. Хлопчык памёр на месцы аварыі. Як паведамляе прэс-служба Генеральнай пракуратуры, 25гадоваму жыхару Маладзечанскага раёна інкрымінавана парушэнне правілаў дарожнага руху, якое пацягнула па неасцярожнасці смерць чалавека. Раней абраную ў дачыненні да абвінавачванага меру стрымання пракурор пакінуў ранейшай заключэнне пад варту. 11 лютага ў многіх краінах адзначаецца Міжнародны дзень бяспечнага інтэрнэту. Паняцце кібербяспека трывала ўвайшло ў наша жыццё. Грамотна выкарыстоўваць сусветную павуціну, фільтраваць інфармацыю, умець абараніць сябе і блізкіх як ад інфармацыйнага смецця, так і ад злачынстваў – гэта навыкі, якія сёння неабходныя кожнаму. У цэнтры ўвагі абарона дзяцей, а таксама пажылых людзей, якія ў сілу ўзросту не заўсёды разумеюць, што могуць стаць ахвярай злачынцы. Нягледзячы на шырокую інфармацыйную работу ў нашай краіне, кіберзлачынствы не губляюць актуальнасць. Зламыснікі працягваюць падманваць беларусаў, выкарыстоўваючы разнастайныя схемы. Часцей за ўсё гэта адбываецца пры пакупках онлайн. Пакупнік аплачвае тавар, але не атрымлівае яго. Часам у такой сітуацыі можна страціць грошы двойчы. Аферысты прапануюць ахвяры вярнуць суму, перайшоўшы па спасылцы. Ахвяра ўводзіць рэквізіты сваёй банкаўскай карты, пасля адбываецца паўторны крадзеж грошай. Продолжаются и звонки потенциальным жертвам под видом сотрудников банковских учреждений либо правоохранительных органов. Мошенники просят предоставить не только банковские данные, но и код из СМС-сообщений, либо взять на свое имя кредит и якобы задекларировать денежные средства, перечислив их на указанный счет. Остается актуальным мнимый заработок на разнице курсов криптовалют, инвестирование в ценные бумаги на различных интернет-платформах. Злоумышленники обещают высокий уровень заработка без вложения собственных средств, однако для его вывода необходимо продолжить инвестировать. Не теряет популярность фишинг. Потерпевшие вводят сведения о себе на ложных интернет-ресурсах, либо перейдя по ссылкам в электронных письмах, после чего в отношении них совершаются преступления. Напоминаем, будьте внимательны к подозрительным сообщениям, проверяйте адреса страниц перед тем, как перейти по ним, и используйте двухфакторную аутентификацию на своих аккаунтах. В случае, если вы подозреваете, что можете стать жертвой киберпреступников, незамедлительно сообщите об этом в милицию. Не дайте себя обмануть.
Беларуская народная купалінка з іранскім каларытам. Унікальны дуэт беларускіх цымбалаў і іранскага тамбака нарадзіўся дзякуючы бізнесмену Джамшыду Эбрахімхані. У Беларусі ён жыве ўжо 4 гады. Іранец прыехаў сюды, каб скончыць будаўніцтва завода па вытворчасці парашковых фарбаў Bill Peka Paint у Вілейскім раёне. Ідэя запісаць купалінку ў новым варыянце прыйшла да яго не так даўно. Hello. 4 года назад я приехал в Беларусь, о которой до этого ничего не знал. Читал в Википедии про нее, но какой-то специальной информации не нашел. Только красивые картинки и все на этом. Посмотрел на эту страну, она оказалась очень красивая, леса, поля, вот. И много чего незабываемого с ним там произошло. Вот он отмечает, что страна красивая, чистая, безопасная. Just I heard this. Джамшыд знайшоў цымбалістку Эвеліну Ламейку, навучэнку маладзечанскага музычнага каледжа імя Агінскага, а таксама вакалістку Ладу Ленкевіч, метадыста раённага цэнтра культуры. Цяпер Джамшыд упэўнены, што іх сумесны праект стане лепшай версіяй беларускай народнай песні. Изначально меня пригласила администрация, сказала, что нужна цимбалистка, которая сыграет им купалинку на каком-то концерте. Я сначала ничего не поняла, мне дали номер, я позвонила, в итоге мне сказали, что нужно вот играть эту мелодию. Я сказала, что это очень простая мелодия, и мне нужно подготовиться и сделать аранжировку для нее, чтобы можно было под нее петь. Вот. Через какое-то время мы встретились, и я узнала, что еще у нас будет барабан тамбэк. Вот. И мы начали репетиции, мы начали репетировать. Наша аранжировка со временем менялась, что-то добавлялось. Я послушала другие исполнения и аранжировки этого произведения. Добавили вступление, проигрыш и переход. Новы воблік дваровых тэрыторый. З лістапада мінулага года работнікамі камунальніка праводзіцца абрэзка дрэў. Як паведаміла начальнік зялёна-паркавай гаспадаркі Галіна Саўлідзі, спецыялісты выконваюць 3 віды абрэзкі – санітарную, фармовачную і амаладжальную. Сёлета шмат паступае заяў ад насельніцтва, таму спецыялісты цяпер працуюць непасрэдна на прыдамавых тэрыторыях. Калі дрэва знаходзіцца ў аварыйным стане, яго спілоўваюць. Сезон абрэзкі кронаў і галін звычайна працягваецца да сакавіка, да пачатку руху соку ў ствалах. Правільная абрэзка амаладжвае дрэвы і кустарнікі, паляпшае іх знешні выгляд і дэкаратыўную прывабнасць. Сёлета ў горадзе новы выгляд набудуць каля 120 дрэў розных парод. Наперадзе падрабязны прагноз надвор'я. Вы можете сачыць за выпускамі навін на нашым сайце tvs.by, YouTube-канале, у сацыяльных сетках УКонтакце, Аднакласнікі, Інстаграм, у Тэлеграм-канале МКТБ. А я з вамі развітваюся. Усяго добрага і да хуткай сустрэчы.